Брэсцкі тэхнічны універсітэт супрацоўнічае з брэсцкай епархіяй ужо на працягу больш дзясятка гадоў. За гэты перыяд моладзь навучальнай установы мела магчымасць духоўных размоваў са святарамі. Удзельнічала ў тэматычных круглых сталах і брала ўдзел у рэалізацыі сумесных праектаў па захаванні гісторыка-культурнай спадчыны краю. Навукова-практычная канферэнцыя «Духоўнасць, моладзь айчына» таксама стала добрай традыцыяй сяброўства студэнтаў і духавенства. Сёлета гэта ўжо чацвёртая падобная сустрэча у памяць надыходзячага 75-гадовага юбілею вялікай перамогі ў вялікай айчыннай вайне. Яна праходзіць у пашыраным фармаце. На гэты раз, акрамя навучэнцаў тэхнічнага універсітэта, у канферэнцыі бяруць удзел прадстаўнікі Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна, а таксама Палескага дзяржаўнага універсітэта. Пленарнае пасяджэнне адкрылі тэмамі «Вялікая перамога скрозь прызму часу» і «Праваслаўная царква ў гады вайны». Кіраўніцтва тэхнічнага універсітэта лічыць, духоўнае выхаванне моладзі з'яўляецца неад'емнай часткай развіцця адукаванай і маральна сталай асобы. Университет – это не только точные науки, не только профессиональные знания, но это и воспитание гражданина, воспитание человека, который должен жить в нашем государстве, понимать, как оно функционирует, на каких принципах строятся взаимоотношения между людьми, как соотносятся духовное и материальное. Все это должно исходить не только из наших вуз, сотрудников университета, преподавателей, сотрудников отдела воспитания, воспитательного отдела, но и из уст наших гостей, которые признаны, авторитетные, которым прислушиваются все в нашем обществе. В этой конференции я участвую первый раз. Влияют действия, так как студенты, прослушав доклады, также могут как-то изменить свои позиции в духовную сторону и развиваться. Работа ў секцыях вялася ў трох накірунках: хрысціянскія каштоўнасці і моладзь, праваслаўная царква ў вялікай айчыннай вайне, праваслаўныя духоўныя каштоўнасці ў культуры Беларусі. Тэмы, прадстаўленыя студэнтамі, краналі разнастайную праблематыку духоўнасці ў матэрыяльным свеце, ад рэлігійнасці сучаснай беларускай моладзі, фарміравання сямейных каштоўнасцяў да мовы Бібліі і ролі праваслаўя ў развіцці культуры. Як кіраўніцтва універсітэта, так і прадстаўнікі брэсцкай епархіі плануюць працягваць супрацоўніцтва ў справе сумеснага выхавання моладзі. Вераніка Якавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».